А сёння зноў пятніца, а значыць, у Магілёве і па ўсёй краіне працягваецца цудоўная акцыя «Кожная пятніца роднае сваё». І вось так жыць па-беларуску. Менавіта ў межах павагі да свайго роднага у Магілёве пасля маштабнага абнаўлення адчыніла дзверы унікальная аптэка-музей нумар 4, што на вуліцы Першамайскай, будынак нумар 3. А сёння, 6 сакавіка, я завітала і пабачце куды. Гэта не проста установа аховы здароўя, а сапраўдны культурны аб'ект. Пасля рэканструкцыі ў 2024 годзе інтэр'ер быў стылізаваны пад старадаўнюю аптэку, што ідэальна пасуе па духу акцыі «Роднае сваё». Тут створана унікальная экспазіцыя, дзе можна пабачыць старадаўнія фармацэўтычныя прылады, рэцэптурныя кнігі мінулых стагоддзяў і рэдкія медыцынскія выданні. Гэта своеасаблівая аптэчная бібліятэка, якая распавядае пра развіццё медыцыны ў нашым горадзе. У гэтых сценах сучасныя лекі суседнічаюць з гісторыяй, нагадваючы нам пра тое, як важна шанаваць свае карані. І трэба мне дадаць да сказанага, што гэты унікальны аб'ект, першая ў горадзе аптэка-музей, месціцца ў гістарычным будынку у самым пачатку вуліцы Першамайскай. Будынак з'яўляецца помнікам архітэктуры, і пры рамонце ставілася задача захаваць яго аўтэнтычнасць, адначасова зрабіўшы сучасным. Вы бачыце, што дызайн памяшкання спалучае гістарычныя элементы з сучаснымі тэхналогіямі абслугоўвання. Такім чынам, аптэка цяпер працуе не толькі як пункт продажу лекаў, але і як месца, дзе можна пазнаёміцца з гісторыяй горада.